Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, 12:00 па Беларусі. Александр Кнырович, блогер і палітык у нашай студыі. Прывітанне. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Ну а калі Александр Кнырович тут, значыць будзем абмяркоўваць галоўныя эканамічныя і палітычныя навіны Беларусі і свету. Навінаў было вельмі шмат, прычым я так скажу, што вектор крыху направду змясціўся ў Беларусь. То бок вот былі гэтыя вельмі насычаныя в сусветнай палітыцы тыдні, я б сказаў, да, а цяпер нейкае такое зацішша. Ізраіль з Палесціны і з Іранам быццам бы там неяк мірыцца, там Расія з Украінай асаблівых такіх падвіжак няма. Трамп то наложыць пошліны, то здыме, да гэтага ўжо ўсе прызвычаіліся, таму можам пагаварыць реально про тое, што адбываецца ў Беларусі, на гэтым сфокусавацца. Александр, як звычайна нагадаю канцэпцыю нашага стрыму. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Кожны чацвер на ім выходзіць відэа, якое мы тут у пятніцу ў студыі Еўрарадыё разгортваем як цукерачку, каментуем, адказваем на ваши пытанні. Сябры, эфір жывы, вось я адкрыў чат трансляцыі, буду ўсё чытаць і зачитваць, магчыма, у жывым эфіры, трансляваць у нашу размову. Калі гэта, канешне, не супярэчыць здароваму сэнсу. Александр, пра што было вашае відэа ў чацвер? Раскажыце, ну і давайте вось абмяркуем гэтую тэму. Ну, не пра Ціханаўскага, пра якога мы сёння яшчэ паговорым, напэўна, не пра Машэнскага, пра якога таксама, напэўна, меркуем, і не пра Тутака, якая адбудзецца. Так. Больш важная, чым Ціханаўскі, Машэнскі і нават Тутака. Так, конечно. Но, ведаеце, я ўжо некалькі, напэўна, месяца два, у меня ўсё было жаданне зрабіць некае такое сумуючае, не сумнае, але падсумоўваючае так, відэо пра гэтую самую бульбу. Бо ўсё пачалося калі? Ўсё пачалося ў кастрычніку мінулага года, калі я пабачыў, што ураджай бульбы на траціну меней, чым ён быў патрэбны Беларусі, і тады мы спрагназавалі, што будзе дэфіцыт. Тады над намі паржала гэтая Беларусь сёння, і потым мы дайшлі да гэтага самага дэфіцыта праз усе гэтыя калізіі, і зараз мы маем у Беларусі бульбу по якому кошту, калі вы ведаеце, напішыце ў каментарах, таму што я знайшоў з гэтай самай дастаўцы 3 рублі 40 копеек, а гэта азначае $1 і там 10 центаў. Все яшчэ бульба вельмі дарагая, нягледзячы на тое, што Лукашенко напэўна ўжо маладая. Хацелася б ўжо тэрміны падышлі. Так вось я ўсё чакаў, калі скончыцца гэтая эпапея, калі скончыцца гэтая быль пра бульбу, каб, ведаеце, зрабіць відэо, якое падвядзе такой нейкі фінал і скажа, што ну вось з чаго пачалі, да чаго прыйшлі, як вырашалі і што ў выніку. І оно ўсё не сканчалася. Все чыноўнікі нашы прыдумалі нешта новае. Ну вось, здаецца, ўжо ўсё, што магло здарыцца, ўсё здарылася, і чакаем бульбу ў верасні па нармальным ўсё ж такі коштах. Я нагадаю, што ніколі Беларусі бульба не была даражэй за 30 центаў, то бок сённяшні там рубль 20, рубль прыкладна. Вось, чакаем ўсё ж такі бульбу па нармальных коштах. Ну і вось зрабіў я відэо, якое падводзіць гэтую рысу. Все ж таки, каб распавесці, як рабіць нельга. Ну і, канешне, пасыпаў соль на рану, ведаеце, трохі дапамог жоўтым слівам, прынёс у студыю бульбу з польскай крамы, дзе яна танней, чым у Беларусі. Гэта трэба, чым разы ў 2, калі шчыра. Бывае ў 2 разы, таму што на сніжках бывае і там злоты 50 грошай, а гэта больш чым 2 разы танней, чым у Беларусі. Без зніжках за злоты 99, то бок гэта 50 центаў, крыху менш. А ў Беларусі, як Александр сказал, $1.10, так што, удвая. Я купіў, я для гэтых здымак купіў у жабцы. Жабка у нас трохі даражэйшая. Жабка дарагая крама, такая крама ля дома. Вось, карацей, гэта відэо такі фінальны разбор таго, дзе памыліліся, што рабілі і як Пуцін рэагаваў на адсутнасць бульбы. Што, Александр, больш не будзем так памыляцца? Дакладней, яны. Больш не будуць. А як вы лічыце, Павел? Ёсць нейкія шансы на тое, што не стрэльне яйкамі, калі ўсё будзе ў парадку з бульбай? Ёсць у іх выбар, я вось што скажу.
учора была размова з Дмітра Лукашука з ізраільскім гісторыкам Леонідам Смілавіцкім, дзе яны параўноўвалі 37 год. І ну вот паралелі, як бы, да, і адна з паралеляў, які гэты гісторык прывёў, гэта тое, што людзі не вырашаюць самі за сябе. Людзі не вырашаюць, што ім думаць, як ім сябе паводзіць, як ім паступаць. Все гэта вырашаецца за іх недзе там. Як бы... Прабачце, а там гэта дзе? Ну, там у 37-м гэта, відаць, быў палац съездов, что там было, да? Прэзідыум камуністычнай партыі Савецкага Саюза, цяпер это у нас палац незалежнасці, і, ну, нават не партыя Беларусь, я думаю, это адміністрацыя прэзідэнта, да, і што рабіць з бульбай, з коштамі, я думаю, што вырашаецца там. Ці зможа Турчын скласці нейкую апазіцыю, Турчын гэта новы, ну, адносна новы ўжо, да, але, ну, ўсё ж таки свежий прэм'ер-міністр, да, скласці нейкую апазіцыю і зрабіць все ж таки нейкія захады, каб на наступны год у беларусаў была бульба, да, ці, можа быць, это накіраванае нейкае разбурэнне стэрэатыпаў? Ну, ведаеце, там адбываецца бойка. Паважаныя гледачы, мы назіраем гэтую бойку, таму што, канешне, ёсць Турчын, які ўсё яшчэ не сказаў ніводнага слова, з якім я быў бы не згодзін. Усё яшчэ у нас есть нармальны адукаваны прэм'ер-міністр, які робіць тое, што ў яго сілах, каб ўсё ж такі нармалізаваць становішча. Но ёсць і ўнутранае жаданне Лукашэнкі жыць у Савецкім Саюзе, дзе яму, падаецца, ўсё было добра. І вось бойка паміж жаданнем ўсё рэгуляваць, а у нас цяпер, ведаеце, гэта адзіны дзень прыбірання ў краіне. Гэта таксама вельмі смешна. Так вось, как бы, з аднаго боку, жаданне Лукашэнкі жыць у сваім свеце, дзе ўсё плануецца, дзе міністры такія добрыя прадпрымальнікі канкуруюць з Ілоном Маскам, дзе ўсё такое ён аддаў нагаду і наказ, і ўсё так, і знізу яго выканалі гэты наказ. Гэта яго свет, і ён канкуруе і сутыкаецца з рэчаіснасцю. І мне даже падаецца нават, што у нас зараз чыноўнікаў больш, якія за гэтую нармальную рэчаіснасць, чым за Лукашенко. Яны, конечно, ніколі не скажуць яму ў твар, но ўсё ж такі ёсць людзі, якія намагаюцца рабіць добра. І гэта сутыкненне прыводзіць, ну, цалкам, калі мы паглядзім на становішча, яно ўжо прывяло да таго, што прыватны бізнес у Беларусі займае большую частку, чым дзяржаўны сектар. У ВУП. Ну, і это мне... уже давно так, мне здаецца. Так. І мне падаецца, ну, будуць даследаванні і будуць лічбы, які будзе казаць бюрок, но падаецца, што калі не ўлічваць бюджэтны сектар, не ўлічваць гэтых дактароў, выкладчыкаў і так далей, і ў эканоміцы ўжо болей людзей занятых у прыватным сектары, які жыве па нармальных правілах, які, как бы, ну, ваюе з гэтай дурасцю, з бздюрамі, чым у дзяржаўным сектары. Таму гэты сектар прайграў, канцэпцыя Лукашэнкі прайграла, але усполахі то па бульбе, то па коштах, то па каровах, то па чамусьці іншаму адбываюцца. І пакуль ён не памрэ, гэтыя всполахі будуць. Гэта такія, ведаеце, выпадковая увага, дзе ён нешта робіць. Так было калісьці, ведаеце, з фабрыкай піанін. Ось 10 мільёнаў, как бы, Лукашенко прыйшоў, сказал, а я гэта так. Мы же с вами гэтую піаніна Беларусь. Вы памятаеце, якое было добрае піаніна Беларусь? Што там тая, не ведаю, Ямаха, ці як называецца добрыя гэтыя піаніны? Давайте зноў рабіць піаніны. Тое, што нікому не патрэбна, ну, не прыйшло да галавы. Укінулі 12 мільёнаў долараў, у выніку фабрыка, якая там прадукуе 1000 піанінаў у год і працуе ў страты цалкам. І вось такія выпадковыя выбухі, яны абавязкова будуць. Калі вы ставіце пытанне, ці іх можа не быць, нет, пакуль Лукашенко жывы, іх не можа не быць. Вы будзеце за гэта плаціць зноў кожны раз. Гэтыя выбухі будуць. Магчыма, іх можна скараціць. Кудысьці наведаеце не фабрыку піаніна, а на какой-нибудь артель балалайчников, как бы, ну, магчыма, свесці да таго. Ввогуле, Александр, я хацеў бы, каб вы ў якім-небудзь са сваіх відэа разабралі сітуацыю з вытворчасцю фортэпіано ў Беларусі, таму што для мяне было шокам не так давно, што знакамітая барысаўская фабрыка, яна ўжо не знакамітая, не барысаўская ні разу, яна працуе ў Мінску. То бок гэта ўжо абсалютна іншая вытворчасць, як бы з іншага боку, ну, заходзіш на сайт
прыемна паглядзець. Я скажу, што зроблена все ну так эрганамічна для карыстальніка, да, і вось што адбываецца ў гэтай сферы, гэта цікава, але гэта на будучыню. Мне здаецца, што нават ужо у тым, як вы апісвалі, Александр, свет Лукашэнкі, ёсць супярэчнасць. З аднаго боку ён хоча, каб міністры канкуравалі з прадпрымальнікамі, а з іншага боку, каб яго загады выконваліся сверху вниз. Ну то бок гэта ўжо ну там прадпрымальнікі, да, яны слова такое нешта прадпрымаюць самі, да? Вось, а калі ты выконваеш загады, ты не прадпрымальнік, ты выканаўца, да? То бок вось гэты свет, дзе змагаюцца прадпрымальнікі і выканаўцы, у галаве Лукашэнкі, у адміністрацыі прэзідэнта, у Савеце міністраў Беларусі, я не ведаю. Вось мы зараз яго і назіраем. І, канечне ж, з боку Лукашэнкі перамагае вот падыход савецкі, выканаўчы. Да? Я знайшоў гэтаму сябры такое вельмі дзіўны доказ, неспадзяваны. Да? Я паслухаў, што Лукашенко казаў падчас адкрыцця славянскага базара. Я зараз папрашу паставіць гэтае відэа. Часцей нават, чым пажаданні здароўя. Вот, разумееце, вот ён там реально у кожным відэа здароўя вам госці фестываля, здароўя вам гледачы, там то да сё і конечно ж здароўе, да? Что гэта азначае? Ну это ясно, што чалавек думае пра сваё, да? Але яшчэ часцей ён паўтараў іншае слово, я такую кароткую нарэзачку зрабіў. Ці вы зразумееце, што это за слово? Поэтому, уважаемые наши друзья белорусы, я к вам прежде всего хочу обратиться. Берегите свою историческую память, берегите традиции. В них ваше и наше будущее. Если мы будем ценить то, что у нас есть, нам ничего не страшно. Поэтому берегите головы, особенно своих детей. Берегите, разумеете? Вот что, вот лейтмотыў гэтых всіх выступаў беражыце. То бок не развіццё, не там, ён пужаў штучным інтэлектам людзей там, да? І галоўнае, што на што ён ставіць акцэнт, это беражыце. То бок мяне, уклад, у якім вы жывеце, вось гэта все. Ну, гэта ж реально вот туды, у мінулае, да? Конечно. То бок, я, конечно, не супраць того, каб берагчы гістарычную памяць, але давайте тады ўжо берагчы гістарычную памяць ад Міндоўга, ад Альгерда, ад Кірылы Тураўскага і Полацкага княства, а не там 80 гадоў апошніх, 85, да? Вось, але беражыце, гэта вось тое, што паміж пажаданнямі пра здароўе скразіла проста у гэтых прамовах. Ведаеце, Павел, я зранку зрабіўся гарбаты перад тым, как ехаць на працу, паглядзеў гэта. Ведаеце, я как бы, ну так, на паскораны, мне было цікава, а як, ну, магчыма, мы дарма здзекваемся з гэтага, таму што мне было цікава, ну а можа там сапраўды ўсё нормально з культурным узроўнем, мы з вами як такая звычайная з вами здзекуюся, якія неяк синхронно вырашылі паслухаць немаведама навошта, да? Што вообще там Лукашенко казаў на адкрыцці славянскага базара. Ну мне это было цікава, ведаеце, супаставіць, наколькі я крытычна так вось беспадстаўна, ці ўсё ж таки как бы ёсць под гэтым падстав. Што я заўважыў? І па-першае, канешне, майстэрства тэлядзеячаў, майстэрства аператараў, майстэрства рэжысёраў. Таму што вось так зрабіць, калі прадстаўляюць Лукашенко Александр Рыгорыч, і потым камера абавязкова ў зал на паўхвіліны, пакуль Александр Григорьевич ідзе да трыбуны. А потым адразу Лукашенко. А ён уже там, за трыбунай. І потым, як трэба, калі ім трэба сыходзіць, ніводнага апладысменты, так, ніводнага кадра, дзе бы Лукашенко кудысьці ішоў. Хлопцы і дзяўчаты малайцы.
Ну как бы куды далей канешне гэта будзе рухацца, не паказваючы Лукашэнку, у прынцыпе сказалі нам больш про Лукашэнку нават чым калі б яны яго паказвалі. Па-другое, гэта вядучая, гэта Алёна Спірыдовіч, ну так напэўна яе завуць. У некаторых кадрах яна такая ўжо такая вельмі падобная да Ярмошыну стала, ведаеце, адзін в адзін. Я пачаў включыў, і у меня было такое, можа Ярмошина, как бы, а может яны некие свои экипы между собой, ну, стало падобнае. Па-трэцяе, канешне, ведаеце, гэта цалкам, гэта тое, што я паглядзеў, гэта такі фестываль ностальгіі, гэта такі фестываль старых людзей. Там Антонаў пад фанеру, як ён в 80-х пад фанеру, так он і на гэтай сцэне пад фанеру нешта, і яго ўсе любяць, хлопаць. Антонаў добры, не добры чалавек, але добры гэта кампазітар, добры выканаўца, прыгожая песня. І шмат чаго адсылак, вось большая палова была тая, пра якую вы кажаце, зберагчы. Тая пра, вось, калі пажылыя людзі, якія ўжо, ну, ведаеце, так дажываюць свой век, якія ўжо не тое, што яны сапраўды такія, таму што калі вы паглядзіце на майго улюбёнага рэжысёра, ну, не улюбёнага, але ж я яго вельмі паважаю, Клінта Іствуда, які ў 92 года как бы здымаецца ў стужкі, якая купаецца ў пракаце, а ён там у галоўнай ролі. Гэта там мул пра нарка гэтага перавозчыка. Не, ну вось Майкл Дуглас у 80 вырашыў сысці з кіно, таму што сказаў, што не хоча памерці там у кадры падчас здымак. 80 на хвіліначку. А Шаля зноў памёр 95 гадоў, калі даваў, ну, амаль, калі даваў канцэрты. Таму узрост гэта не заўжды пра тое, якімі мы былі, давайце усе разам, такая сустрэча аднакласнікаў, і пра давайце, як мы будзем зберагаць. Гэта ўнутранае састаянне. І калі цэлы фестывалі такія разлічаны на тое, якія мы былі, давайце зберажэм, ну, гэта кажа пра стан. І ў гэтым, канешне, няма ніякага развіцця. У гэтых адносінах, у першую чаргу з асабістым такім разумам, да, не можа быць ніякіх стартапаў, не можа быць ніякіх зменаў да лепшага ці да дрэннага. Так? Гэта ўсе намаганні на тое, каб захаваць свой вось такі асабісты погляд. У гэтым можа жыць чалавек, но кожны чалавек мае права на сваё ўспрыяцце света і там ён можа себе зрабіць канал ностальгіі, круціць яго 24 гадзіны на 7 дзён на тыдзень. Але гэта, канешне, цягне усіх, хто маладзейшы, і ўсіх, у каго ёсць ўсё ж такі некаторыя мэты развіцця, а не мэты захавання. Яно цягнецца туды, назад, у 72 год. Вось, сябры, такая нітачка паміж славянскім базарам і цэнамі на бульбу у Беларусі у наступным лютым, сакавіку, то бок амаль праз год. Пішуць нам у каментарах, я згубіў гэты каментар, але па памяці, што раней усе чакалі курс долара, прогноз, да, цяпер эканамістам варта перакваліфікавацца, а вот колькі бульба будзе каштаваць праз паўгода, там і гэтак далее. Можа быць, і журналістам варта пытацца ўжо не пра долар, а пра бульбу. Ну, я прапаную гледачам, калі тоталізатары, ну, пачытаць каментары, стаўкі прымаць. Ну, пачытаць каментары пад маім гэтым відосам на маём канале. Чаму? Таму што вельмі цікава. Адні пішуць: да што вы такое кажаце, у нас бульба там па 2,5 рубля, недзе па 1,5 рублі, а ім адказваюць: так прывязіце, напішыце адрес гэтага крамы, мы поедем, бо у нас па 4 не меней. Ведаць, да. Так. Хацелася б жыць в этой Беларусі, да? Да абменнікаў, па тэлевізары. Александр, рухаемся далей. Бульба — это, конечно, добра в любым выглядзе. Славянскі базар. Да, славянскі базар выдатна. Белый айс летит. Але каментар ад нашага сталага пастаяннага гледача аблучатель з донатам. Конечно, да каментароў з донатам мы ставімся з асаблівай павагай. Сябры, донат — это все ж таки донат. Вось, чаму ў Польшчы хапіла доказаў супраць Машэнскага? Ну, мы мусім пра гэта пагаварыць, гэта важная тэма. У мяне, вот, калі шчыра, не паварочваецца
язык называць Машынскага алігархам, як некаторыя робяць. Да, я вот параўноўваю его з там расійскімі алігархамі, якіх мы ведаем, там з украінскімі, ну не алігарх, але канешне буйны бізнесмен. І мы, як я разумею, Александр, с вами займаем розныя пазіцыі наконт таго, значит, трэба было, то бок заслужыў ён гэтыя польскія санкцыі, не заслужыў. Ну, давайте адкажам вось на гэтае пытанне. Чаму у Польшчы хапіла доказаў супраць Машэнска? Ой, паважаны сябры, вось у гэты момант я разумею, што шмат людзей, якія зараз глядзяць наш стрым, ставіцца да мяне з павагай і цікава тое, што я кажу, але не падзяляюць мой погляд на спадара Машэнска. Я гэта разумею, але я не магу хлусіць і не магу, ведаеце, казаць тое, што я не думаю. І вось у гэтым выпадку я іду супраць мейнстрыма асабана. Не таму, што Машэнскі мой сябра, я ніколі з ім асабіста, магчыма, на нейкіх буйных нейкіх мерапрыемстваў перасякаўся, ніколі з ім асабіста не паціскаў яму руку, не таму, што яму не патрэбен такі адвакат, як Кныровіч, ён ўсё ж такі чалавек, які каштуе, мне падаецца, больш за $1 мільярд, ўсё ж такі неяк сам справіцца з адвакатамі і са ўсім астатнім. А таму, што я сапраўды так гляджу на свет. Што тут трэба сказаць? Па-першае, я ні ў коім разе не магу супярэчыць польскім органам, таму што ёсць погляд Польшы на асабістую бяспеку. І вось скараціць выдачу візаў для беларусаў там у 3 разы. Ну, гэта бяспека. Гэта ж таму, што Польша клапаціцца аб бяспекі. Скасаваць цалкам праграму ПАЕХ, праграму гэтых пераезда у першую чаргу ацішнікаў, у другую чаргу прадпрымальнікаў, таму што таксама з мэтаў бяспекі. Зачыніць пагранпераход. Зачыненне пагранперахода не працуе на беларусаў і на Беларусь. Гэта рашэнне, яно зразумела, робіць гэтыя калейкі, чаргі на граніцы. А як мы чыталі в рэпорце ТВП-24, здаецца, нейкага польскага канала, які рабіў расследаванне пра Машэнскаму, ён праскоквае гэты пагранпераход на Мерседесе з чырвонымі консульскімі нумарамі. Звычайныя беларусы стаяць, а ён праскоквае. Так вось, і ў тым ліку тое, як польская дзяржава зараз ставіцца да Машэнскага, таксама гэта справа Польшы. І яны глядзяць на гэта праз прызму асабістай для краіны бяспекі, і тут я не магу з імі спрачацца. Могуць рашаць. Гэта першае. Па-другое, я дакладна прачытаў дэцызію, то есть рашэнне Польшы наконт Машэнскага, і апублікаваў яе цалкам, там вельмі 4 атрымалася поста у сябе на асабістым тэлеграм-канале, у якога вельмі мала падпісчыкаў. Але калі вы набярэце у тэлеграме Кныровіч, вы, напэўна, трапіце на гэты канал і можаце асабіста пачытаць, як там абгрунтоўваюцца гэтыя санкцыі. Прабачце, уключэнне ў санкцыйны спіс. І там в гэтым абгрунтаванні ёсць адкрытыя дадзеныя, якія ўсе тыя ж самыя. Ведаеце, падстава тое, што он з 2010 годзе быў прадстаўніком Лукашэнкі. Тое, што он там 10 гадоў таму лётаў з кімсьці з дзяцей Лукашэнкі на адным борце і не адзін і не 2 разы. Пагадзіцеся, гэта сведчыць пра вельмі глыбокую уключанасць, далучанасць да цел. Абы каго на бізнес-джет з дзецьмі Лукашэнкі маеце рацыю, але я у гэты момант я трошкі аб іншым. І там ёсць у гэтым абгрунтаванне спасылкі на матэрыялы спецслужб польскіх, на матэрыялы даведкі, ўсё ж таки разведка, так, якія закрытыя. Ёсць спасылкі, але няма саміх матэрыялаў. І я мяркую, што, магчыма, у гэтых закрытых матэрыялах ёсць нешта, аб чым я не ведаю,
і што абгрунтоўвае сапраўды гэтыя санкцыі, і я таксама не магу аб гэтым разважаць. Магчыма, яно там есть, і ў палякаў хапіла гэтых доказаў, каб зрабіць Машынскага персона нон-грата. Яго зрабілі персона нон-грата, яго павінны заблакаваць усе рахункі, забраць усю маёмасць і так далее. У Польшы, конечно. Ён непажаданая асоба на тэрыторыі Польшы. Ну, так, бок ён не можа ўязджаць. Ён мусіць пакінуць, відаць, у нейкі тэрмін, калі ён цяпер тут знаходзіцца. І я так разумею, што наступным крокам можа быць у прынцыпе забарона на ўезд у шенгенскую зону. Ну так, Польша... Ці дойдзе да гэтага, не ведаю, але прынамсі Польшча як бы закрытая. Польша павінна аддаць сваё рашэнне ў еўразвязцы астатнім краінам, краіны будуць вырашаць і таксама могуць прыняць гэта рашэнне. І падкрэслю яшчэ раз, калі ў гэтых дадзеных разведкі і спецслужбаў ёсць нейкія ёсць нейкія факты, якіх я не ведаю, магчыма, у іх ёсць падставы. Цяпер паглядзім на тое, што у нас есть у адчыненым доступе. Якія есть прэтэнзіі да Машынскага за апошнія 5 гадоў? Якія? Ведаеце, калі мы кажам пра тое, што ён кімсьці быў у 2010 годзе, так я нагадаю, кім быў у 1994 годзе спадар Чалы. Ці спадар Лебедзька. Я нагадаю, кім быў 20 гадоў. Справа ў тым, што Машынскі кім быў у 10 годзе, тым і застаўся 2025 буйным беларускім бізнесменам. Але ён зараз прадстаўляе Лукашэнку? А можна зараз быць буйным беларускім бізнесменам, лётаць бізнес-джетам з дзецьмі Лукашэнкі, не губляць свой бізнес, быць на таемнай інаўгурацыі ў 2020 і не прадстаўляць Лукашэнку? Вернемся да майго пытання. З'яўляўся ли Машынскі ў 2020 годзе на выбарах прадстаўніком Лукашэнкі? У 20-м, здаецца, не. Быў ли увогуле, у якім раду сядзеў Машынскі на інаўгурацыі 25-го года? Не памятаю, не ведаю. Але зусім недавно не бачыў. Зусім недавно ён сидзеў першым шэрагу прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Пасяджэнне прэзідэнцкага спартовага клуба, які ўзначальвае Дмітрый Лукашенко. Глядзіце, за 5 гэтых гадоў у меня да яго две прэтэнзіі, сапраўдныя прэтэнзіі, якія можна абмяркоўваць і якія могуць быць падставай для санкцыяў. Але давайте паговорым аб тым, з'яўляецца ён для нас ці не з'яўляецца. Першае, гэта яго подпіс аб чым казаў Белпол. І яшчэ раз падкрэслю, Белпол робіць зараз вельмі добрую справу. Гляжу кожнае расследаванне і малайцы. Так вось, подпіс на дакуменце 23-го года, калі ўжо ідзе вайна, калі ўжо прэзідэнцкі спартовы клуб пад усімі санкцыямі, якімі можа быць, гэта подпіс не сведчыць тое, што ён там атрымлівае ці размяркоўвае грошы. Магчыма, гэта подпіс як главы федэрацыі гэтай грэблі, якая нічога не прыносіць, але каштуе Машынскаму нічога, і гэта подпіс, магчыма, пад стыпендыямі ад федэрацыі, бок федэрацыі грэблі для нейкіх маладых спартоўцаў. То есть, магчыма, у гэтай подпісе самой па сябе няма ніякіх нічаго карупцыйнага, чагосьці інша, але сама подпіс побач з Дмітром Лукашенко, Дмітром Лукашенко, да, і на дакуменце канторы, якая пад санкцыямі, яе можна абмяркоўваць, гэта сапраўды факт, які можа быць фактам для санкцый. Гэта першае. І другое, аб чым я кажу кожны раз. Аб тым, што Санта атрымлівае квоты на ввоз рыбы, мне падаецца, не рыначнымі, на неканкурэнцыйных асновах. Ведаеце? І гэта таксама можа быць падставай для санкцый. Для мяне за апошнія 5 гадоў вось два пойнты, якія мы можам абмяркоўваць, з'яўляецца і не з'яўляецца падставамі для санкцый. Але ў астатнім мы ведаем хоць аднаго звольнага з прадпрыемства Санты по палітычным матывам. Мы ведаем штосьці, што казаў Машынскі ў падтрымку вайны. Мы ведаем, як ён дапамагаў вайне. Ведаеце, мы гэтага не ведаем. І таму для мяне, я зараз дагавару, а потым зможаце крытыкаваць мяне. Ведаеце, для мяне ёсць асабіста Лукашенко, злачынца. Нема пытання. І ёсць беларус, звычайны, нармальны беларус, які не робіць нічога такога ж, каб папасць пад санкцыі, але які плаціць падаткі ў Беларусі,
за кошт якіх утрымліваюць сілавікоў, утрымліваюцца тых самых супрацоўнікаў дзін, якія катавалі Ціханаўскага і так далей. І вось мы можам ставіцца, што санкцыі павінны быць супраць асабіста Лукашенка і нікога больш, ці санкцыі павінны быць на ўсіх беларусаў. Мы можам ставіцца так, ці так, гэта канцінуум, ці можам паставіць дзесьці мяжу. Вось гэтыя пад санкцыямі, таму што яны вось здесь, а вось гэтыя не пад санкцыямі. І зараз пытанне з Машэнскім, гэта пытанне, дзе мы ставім гэтую самую мяжу, дзе мы ставім гэтую рысачку. Для мяне, я разумею ўсіх тых, якія кажуць, вось ён там побач, давайте яму там яго накажам, і як гэта прыемна, калі яго наказваюць, і калі ён зараз едзе з Польшы, ён неяк уладкуе жыццё, магчыма, гэта будзе Швейцарыя, ці Брытанія і так далей. Ён справіцца і без мяне. Але ўсё ж такі у прадпрымальніцкам асяроддзі ў Беларусі да Машэнскага не стаўленне як да гаманца Лукашэнкі. Стаўленне як да прадпрымальніка, які зрабіў тое, што хацеў зрабіць кожны прадпрымальнік, дайсці да выручкі 2,5 мільярда, каштаваць мільярд, рабіць. Все ж таки малако і рыба – гэта не зброя і наркотыкі. Так вось... Нафта – это таксама не зброя і наркотыкі. Так, і ты... нафтапрадукты, разумееце? Не, давайте так. Ты, слухайце, калі Чэш как бы рабіў схематоз з разбаўляльнікамі гэтымі самымі, гэта было... Ён даіў дзяржаву. Машэнскі не доіць дзяржаву. Так вось, я разумею все. Для мяне пытанне, дзе мы праводзім гэтую рысачку. У прадпрымальніцкам асяроддзі ў Беларусі стаўленне да Машэнскага добрае, ніяк да гаманца Лукашэнкі. І для мяне гэта сігнал у той бок ад тым, што хлопцы прадпрымальнікаў, магчыма, буйных прадпрымальнікаў у Польшы з беларускімі карнямі не жадаюць. І гэта как бы штрушок зноў у бок Масквы. Магчыма, я памыляюся. Магчыма, у вас есть доказы, што Машэнскі гэта зараз гаманец Лукашэнкі. Але яшчэ раз нагадаю, яго не было на інаўгурацыі 25-м годзе. Чакайце, не жадаюць прадпрымальнікаў. Гэта вельмі агульная выснова пасля ввядзення санкцый супраць Машэнскага. Не жадаюць прадпрымальнікаў, якія катаюцца туды-сюды в Беларусі назад, якія лётаюць з Лукашэнкам, там, можа быць, не з яго дзецьмі. Лёталі. Калісьці. Адным бортам, якія ўдзельнічалі у там выбарах і гэтак далей. 15 гадоў таму. Ну, 15, калі чалавек удзельнічаў 15 гадоў таму, калі ён 5 гадоў таму удзельнічаў, што ён адмовіўся за 5 гадоў, у Беларусі утварыліся такія ўмовы, калі да цябе прыходзяць па грошы, можаш сказаць, не, прабачце, у мяне там бізнес з Ісландыі, да, ён жа весь разваліцца, калі на мяне ўведуць санкцыі, таму прабачце, але я не буду удзельнічаць у вашай выбарчай кампаніі. Но это все равно, ведаеце... удзельнічаў у выбарчай кампаніі 25-го года. Я не ведаю, удзельнічаў ён ці не удзельнічаў, наколькі гэта было публічна і гэтак далей. Я просто кажу, што ў Беларусі цяпер не такія ўмовы, у якіх ты можаш адмовіць адміністрацыі прэзідэнта і захаваць свой бізнес. Да? Так. Глядзіце, просто на маю думку, ситуация такая. Не лічу Машэнскага злачынцам, там, алігархам, ворам і гэтак далей. Да? Ну, дзякуй Богу. Нема доказаў. Нема доказаў. Але, все, як бы немагчыма больш сидзець на гэтых двух крэслах. Да? І быць сваім у Палацы Незалежнасці і быць сваім у Варшаве, там, у дыяспары, можа быць, ён з дыяспары там не кранаецца і гэтак далей. Я б сказаў яшчэ, што мы ж не ведаем нейкіх непублічных рэчаў, таму што Машэнскага падазравалі ў тым, што ён, у прынцыпе, і данаціць. Фінансаваў апазіцыю. Да, то бок былі такія, прям... там, інфармацыйны ўкіды вялікі пра тое, што Машэнскі дае грошы. Як бы ён, вядома, это не пацвярджаў, і зноў жа ніякіх доказаў, як бы, але, да? То бок, магчыма, ён нават лепшы, чым мы сабе уяўляем цяпер, да?
Але просто прыйшоў час, калі ты не можаш уже сидзець нават калі ты машынскі, нават калі ты можаш там, я не ведаю, наняць лепшых адвакатаў, зрабіць нейкія данаты, каб за цябе адвакавалі там і гэтак далей. Ну я б на месцы Машэнскага, калі шчыра, не вельмі перажываў бы. Ну прыйшоў гэты час, я думаю, што ён даўным-даўно яго чакаў. А з гэтай нагоды я б на месцы вось людзей, якія вельмі радуюцца, таму што введзеныя санкцыі таксама вельмі б не радаваўся, да? Як слушна сказаў Александр, ну Машэнскі як-небудзь знойдзе, як яму уладкавацца, да? Можа быць, в Сербію пераедзе, в сяброўскую, да? А там вот вся Европа побач, да? Великобритания добрая краіна, не ў шенгенскай зоне. Ну, мне падаецца, Венгрыя таксама можа... Венгрія, ну, з Великобританія яшчэ і да Ісландыі, вот літаральна там, не ведаю, гадзіну летець, колькі там паўтары, да? То бок, ну, варыянты ён знойдзе. Вось, і для мяне все роўна. Вот Александр сказал, что санкцыі на Машэнскую — это знак того, что прадпрымальніку беларускіх не хочет. Для мяне это знак, что змянілася сітуацыя чарговы раз. І курс ідзе на тое, каб все ж таки не ісці на саступкі. То бок, калі нават ужо больш-менш нейтральных людзей баняць, да? Ну, звонку нейтральных, да? Вось, супраць якіх ёсць толькі такія скосныя доказы, якія, ў прынцыпе, мне здаецца, даволі пераканаўча даказваюць іх ролю. Ну, да, у наш час вельмі складана прям за руку злавіць чалавека, які нешта там пералічвае на нейкія рахункі ўнутры Беларусі. Ці, можа быць, аддае там чемодан з наяўнымі грошамі, да, там, на нейкія рэчы. Вось. Але просто, ну, ідзеш цяпер размова, да? Еўропа мае пазіцыю, ЗША мае пазіцыю, Мінск мае пазіцыю. І вось у гэтай размове Машэнскі стаў такім, ну, таксама маячком, сцяжком, да? Так, разумею. У меня до вас есть пытанне і ёсць заўвага. Пытанне такое. Вось, Павел, ёсць зараз такі ціск на беларусаў. У Літве ён ёсць. Мы бачым, як колькі людзей не атрымліваюць падоўжванне гэтага ВНЖ, якія становяцца персонамі, ну не тое, каб таксама непажаданымі персонамі ў Літве. Мы бачым кейс з Васілём Верамейчыкам, жудасны кейс. Дарэчы, пыталіся, што з Верамейчыкам ці прайшлі слуханні? Скажу, не прайшлі, але там ідзе працэс, прайшло галасаванне па фармаце слухання, яны будуць часткова адкрытыя, часткова закрытыя, вельмі не хутка, але рухаецца гэты працэс. Галасаванне было 2 дні таму, і яны будуць адкрытая частка, будзе закрытая частка. Так вось, я вярнуся. Вось ёсць працэс ціска на беларусаў. І мы бачым, што крок па кроку, але ён пачынаецца і ў Польшы не ў такім, дзякуй Богу, не ў такім выглядзе, як у Літве, але ўсё ж такі мы бачым некаторы ціск. І вось я вас чую так, што асобна ціск на звычайных беларусаў, якія ні ў чым не правініліся. І вы лічыце, напрыклад, што калі чалавек служыў у савецкім беларускім войску па кантракту 15 гадоў таму, 5 гадоў, то гэта не прычына для таго, каб яго лішаць ВНЖ у Літве. Так? А есть асобныя санкцыі супраць Машэнскага, якія ідуць зусім іншым чынам, зусім з іншымі прычынамі, і они не з'яўляюцца часткай цалкам змянення стаўлення да беларусаў. Я вас правильно зразумеў ці не? Да, думаю, так. Ну, ёсць Машэнскі, ёсць іншыя беларусы, это відавочна. Ну, і яго ўзровень, і там наш узровень. Я разумею, но калі мы з вами паспрабавалі бы ацэніць гэтую тэмпературу па бальніцы ў Польшы, у звычайных палякаў, правялі бы некаторую пытанку, то мы бы высветлілі, што гэтай розніцы няма. І гэта, калі пытанкі праводзяцца, мы бачым, што самае найгоршае стаўленне зараз у Польшы да расіян, потым есть, на жаль, народ Рома, да якога ставіцца таксама дрэнна, ну, цыгане па-нашаму. І ёсць беларусы, да якіх ставіцца не так дрэнна, як да расейцаў, ўсё ж такі там на траціну меней, але дрэннае стаўленне. І калі мы паглядзім вачыма палякаў, то не будзе розніцы паміж звычайнымі беларусамі і Машэнскім.
Ну, розніца відавочна ёсць. Пры звычайных беларусаў... Не, для палякаў ёсць. Пры звычайных беларусаў не здымаюць сюжэты польскія медыі, не ловяць іх на вуліцы, на выхадзе з домоў, да, там... Ну, так. Але ўсё ж такі о пытанках вы не паглядзіце. Гэтае стаўленне, я яго таксама не драматызаваў. Ну, мусіць нехта быць у стаўленні на першым месцы, на другім і на трэцім, да, і на чацвёртым, і на пятым, там далей нейкія іншыя. І калі мы будзем палохацца праз гэта... Не, я не палохаюся. Я жадаю, каб было па-іншаму. Вельмі жадаю, каб было по-іншаму, і для меня нехай бы Машэнскі ездзіў, но было больш візаў, больш магчымасцей для беларусаў, чым і ён не ездзіць і для нас. Для меня пытанне звязаны, для вас нет. Для мяне не, так. Давайте... Для мяне пытанне так выглядае. Няхай будзе больш візаў для беларусаў, але Машэнскі няхай пацерпіць крыху. Ну, хай пацерпіць. Вот будзе чарговае нейкае пацяпленне, я не ведаю, праз год, праз 5. Ну і Машэнскі заадно там пройдзе ў нейкім пакеце зняцця санкцый з нейкіх там публічных беларусаў. Завага, ведаеце, якая? Абмяркоўвалі, мне падаецца, што вы бачылі гэтае абмеркаванне, адказ на пытанне, чаму зараз. І адказ на пытанне, чаму зараз, як версія выглядае так, што Машэнскага была некая дамоўленасць з пісам, калі ён быў пры ўладзе, а зараз новая з кастрычніка мінулага года новая ўлада падчашае. І так, такая помста пісу за некаторыя падзеі, рэчы. І вось гэтыя санкцыі, гэта унутрыпалітычная польская барацьба паміж рознымі партыямі. І гэта такая помста ад адной партыі, другой партыі. Гэта не ўплывае на беларускую павестку, але ёсць і такая версія. Цалкам магчыма, тут уже мы такую канспіралогію пачынаем тэражаваць. Давайте на гэтым спынімся з Машэнскім. Дарэчы, ён жа можа яшчэ абскардзіць гэта, як я разумею. Ну так, і нашага ўплыва на гэта нашага няма, але направду ў Польшчы у адрозненне ад там Беларусі ёсць незалежны суд, і гэта зойме вельмі шмат часу, але тым не менш. І магчыма, дарэчы, на час разгляду скаргі Машэнскі увогуле зможа нічого не змяняць у сваім жыцці, адно што консульскіх нумароў больш не будзе, як даведаліся расследавальнікі з бюро, ён больш не ганаровы консул Ісландыі у Беларусі. Ну, але я думаю, што перажыве таксама неяк. Мы хвалюемся так за Машэнскага, канешне. Ладно, таму што гэта навідавоку, гэта кейс важны, яго абмяркоўваюць. Яшчэ, Александр, калі шчыра, у кейсе з Машэнскім нельга не заўважыць крыху такую вось класавую ненавісць. Вось гэта мяне найбольш у людзей як бы ёсць, безумоўна, шмат у каго разуменне палітычных працэсаў, там ролі Машэнскага у мінулым, окей, ладно, ну але тым не менш. А вот гэтыя чырвоныя камісары, якія грошай зарабіў, да, от на тебе, да, вот же справедливость тебе это догнала, да? Эх, да, вот бы яшчэ б раскулачыць, да, і вот все б твои грошы, ды вот нам. Мне да? наган в руки. Вот это вот была б классная тема, да? І я бачу такое, ну, калі шчыра, калі я такое бачу, я просто, ну, вот дыскусія да того, 37-й год, ён дзе, да? Ён не только там, у Палацы Незалежнасці, да? Ён таксама вельмі шмат у кім з беларусаў. Вось, і гэта адчуванне несправядлівасці, класавая ненавісць, пакрыўджанасць, да, яны штурхаюць людзей да проста, не ведаю, проста фантастычных высноваў, да. І ўжо фік з ім, з Машэнскім, ён, безумоўна, гэта не заўважыць, але я ведаю чалавека, які дакладна крыўдзіцца на такі падыход. Гэта Сергей Ціхановскі, да. Гісторыя з навушнікамі і гадзіннікам Сергея Ціхановскага, у двух словах скажу, значит, хронометраж. Да, выйшаў Сергей Ціхановскі, праз пару дзён запісаў зварот пра тое, што будзе ўдар па рэжыму, трэба 200 000 еўра, давайте его збор арганізуем там. І яшчэ праз пару дзён запісаў зварот пра тое, што што-то не надонацілі, карацей. Вельмі такі пакрыўджаны чалавек. Там было так: беларусы ніколі не вернуцца дадому, калі вось такое стаўленне будзе працягвацца, да? Всего 1000 еўра сабралі, і тыя далей сервіс заблакаваў, да? Ну і, канешне, беларусы
такія сэнсе як бы не надонацілі, ну не надонацілі, окей, а як бы прэтэнзіі да нас якія. Паміж гэтым яшчэ было не паміж, а крыху далей было интервью Мелкозерова с пытаннем: вы, Александр, Сергей, не боитесь обосраться? Не боюсь, потому что это ж не я обосрусь, а беларусы, якія ў мяне не поверили. І цяпер вось у інтэрв'ю Радыё Свабода былі такія не то што выбачэнні, а тлумачэння, да, пра тое, што безумоўна беларусы нікому нічога не вінныя, да, безумоўна як бы не было намеру там некага папракнуць вось у гэтым другім відэа, ну але па фактах як бы няма 200 000, няма нейкага даверу, і гэта, канешне, для Сергея Ціхановскага вельмі крыўдна. І вось на фоне ўсей гэтай гісторыі Сергей Ціхановскі яшчэ і з'яўляецца з нейкімі там Apple Watch. Я не разбіраюсь, мяне няма Apple Watch. Это Apple-скі. Якія там у вас, Александр, гадзіннік? У меня не Apple Watch, гляжу. Ну, цена та же. Ладно. Карацей, у мяне такі танны спартовы гармін і навушнікі. Навушнікі, Александр. Навушнікі за 590 там. Xiaomi. Xiaomi, ну, ясно. Значит, і ў выніку вот я попрошу показать картинку, да, якія пошли наратывы на первую и единственную 1000 евро, собранную на могучий удар по Лукашенко. Тихановский купил себе часы и наушники. Я попрошу падтрымаць гэтую картинку крыху. Яна цікавая. Я зрабіў гэты скриншот вот сёння. Паглядзіце, які сайт. Пресса24. Ведалі вы што-нибудь про такі сайт? Я не. И таких сайтов... Российцы? Я думаю, что это, безумоўно, российский сайт. Таких сайтов с такими картинками шмат. Ведаеце як? Это выдача Гугла. То бок, любы чалавек, які там вядзе Ціхановскі, гадзіннік, наушнікі, да, ён атрымае спасылку на гэты сайт. Ну і побач з лагатыпам паглядзіце, як прыгожа, да, карта СВО. Ну, ясно, да, ясно, что это за сайт. Просто відавочна, да. То бок вельмі цікава, што не толькі беларусы далучыліся да вот этого вот цкавання, да. Ну, повторюсь, на мою думку, это чисто чырвоныя камісары спрабуюць раскулачыць чалавека, да. А і вот даволі магутныя расійскія сеткі. І, ну, што яшчэ тут чыстая дэзінфармацыя. 1000 евро, сабраную на удар па Лукашенко, Ціхановскі не мог патраціць на навушнікі. Іх заблакавалі, як мы памятаем, там, типа, на наступны дзень збора. То бок ён ці патраціў нейкія іншыя грошы на гэта, ці ўвогуле, ну, мы не ведаем, як у яго з'явіліся гэтыя навушнікі і гадзіннік. Можа, жонка дала паганяць. Паслухай, Сергей, пасля 5 гадоў за кратамі нармальная музыка, да, басы хорошыя там, да, і паглядзі, паведамленні ў гадзіннік прыходзяць. Прыкінь, як бы, як змяніўся свет, да? Вот пажыві ў 2025 крыху. Что, Александр, вот ваше ставленне, можно уже прибрать, дякую, скриншоты, все уже наглядзеліся. Вот, ваше ставленне да гэтай гісторыі, Александр. Все ж таки вот шмат. Ціхановскі падставіўся, да, вот нельга так рабіць, да? Ці, ну, его донаты, ну, ему люди доверили, да, гэтыя грошы. І іншыя беларусы, які такія: як это ты гэтыя грошы патраціў там на навушнікі і Apple Watch? А ну адчытайся, а ну прыйдзі і раскажы, што ты сабе дазваляеш. Это все ж таки, ну, не тое, чым мы мусім займацца. Ведаеце, калі я вылучаў сваю кандыдатуру на пост спікера Коаліцыйнай рады, мне адзін дэлегат задаваў там шмат пытанняў, на якія я адказаў. У тым ліку там былі пытанні пра заробкі. Ці атрымліваеце вы нейкія там данаты, там нешта яшчэ і так далей. Не, сродкі ад фондаў і так далей. Я шчыра адказаў, што, слухайце, я не атрымліваю, у меня ёсць контракт там з Белсатам, у меня ёсць іншы контракт на камерцыйную працу, і зараз у меня няма ніякіх гэтых данатаў. Калісьці былі фонды на канал, але яны давно уже скончыліся, і там не былі такія сумы, аб якіх можна разважаць. І ўсё, і чамусьці да мяне скончыліся гэтыя пытанні. Але, канешне, у нас ёсць гэтыя такія пакрыўжаныя красныя чырвоныя камісары,
якія, канешне, вось на iPhone, там у мяне на некую, там, я на машыне прыехаў і так далей, ставіцца папаў нагамі ўжо машына ставіцца неяк так, што я павінен быў гэты гадзіннік, гэты как бы тэлефон і нешта яшчэ прадаць і аддаць на справу барацьбы з кімсьці. І гэта, канешне, такі, ведаеце, гэта такія крытыкі, на якіх, канешне, трэба ввогуле не звяртаць увагі ввогуле ніколі. Чаму? Таму што ну, гэта такая маргінальшчына, гэта такі Жырыноўскі, гэта такія жыццё ў рэжыме скралі. Усе ўсё скралі, прычым асабіста ў мяне, то бок Ціхановскі гэты гадзіннік асабіста ў мяне адабраў. Таму да гэтых людзей я стаўлюся вельмі дрэнна, лічу, што яны не маюць ніякай такой палезнай, по-беларуску есть добрае слово, карыснай, прабачце, карыснай, не несуць ніякай карысці, не несуць ніякай карыснай функцыі ў справу руху да незалежнай Беларусі. Ніякай карыснай функцыі яны не несуць. У іх ёсць нейкія каналы, у них ёсць нейкія гледачы, такія ж пакрыўжаныя, як яны самі. Яны там самі сябе так вось гэтай бурбалкі сваёй жывуць, абураюцца, там кагосьці звяргаюць, кагосьці ставіць і так далей. Гэта іх жыццё, іх трэба аставіць самім сабе. Я б яшчэ асобна заўважыў, што абураюцца і звяргаюць яны не Лукашэнкам, не Лукашэнку. Вось гэта цікава для мяне, да? Цікава, таму што да Лукашэнкі ты не дацягнешся, у них няма адчування, ведаеце, што яны нешта зрабілі і не, яны будуць кусаюць таго, каго можна укусіць. Дацягнуцца да кагось. А яшчэ калі чалавек вось так выйшаў з турмы і не адчувае паветра, і калі ён яшчэ і рэагуе, так это ў 2 разы больш. Таму аставім іх саміх сябе, яны там няхай сябе абмяркоўваюць і там высвятляюць шпіёнаў, там і так далей. Але ўсё ж таки давайте пока паразмаўляем пра Ціхановскага, таму што ўсё ж таки, ну, для мяне добра, што у яго ёсць эти слухаўкі, наушнікі, добра, што у яго ёсць гадзіннік. Калі я выйшаў з турмы, мои сябры таксама сабралі мне некаторую сумму грошай, і яна была значна больш. І у меня была магчымасць купіць себе адзежу і купіць себе все астатняе. Дзякую вам вялікія, мои паважаныя, калі вы гэта глядзіце. Так вось, гэта нармальна, што у чалавека ёсць грошы, каб нешта себе купіць, і больш за тое чалавек, які паеў нармальна, лепей змагаецца з Лукашэнкай, чым чалавек галодны. Я так лічу. Робіць ли Ціхановскі памылкі? Ён, канешне, робіць памылкі. Канешне, мы бачым чалавека, які выскачыў, як піша Роза Турарбекова, ён у 20-м годзе, мы ў 25-м годзе. І ідзе некаторы працэс збліжэння гэтых рэчаіснасцей. Не, ну все ж таки мы з 25-го года нікуль. Працэс ідзе ў адным кірунку. Так, Ціхановскі да 25-го года. Працэс ідзе ў адным кірунку, но да 25-го года, канешне, было бы лепей, каб он пачакаў трохі, выдохнуў і зразумеў, дзе ён знаходзіцца, але, напэўна, тады б ён не быў Ціхановскім. Які вось такі. Ну, ці можам мы яго абвінавачваць тым, што ён не шчыры. І ён у сваіх словах, сваіх паступках, у сваіх нейкіх дзеяннях, ён заўжды шчыры. Мы бачым вельмі шчырага чалавека, у якога ўсё вось так ляжыць на паверхні. Так? І таму ён робіць памылкі. Гэта нармальна, што ён робіць памылкі. А я бы прапанаваў нашым гледачам і тым, хто яго крытыкуе, ну, даць чалавеку магчымасць памыляцца. Даць чалавеку зрабіць некаторую частку, некаторую колькасць гэтых памылак, все-таки веруючы ў тое, што ён адэкватны чалавек, якога, як мы бачым, жыццё учыць. Так? І ён, я все-таки спадзяюся, што ён прыйдзе да разумення сваёй сённяшняй ролі, не страціць гэтую энергію, і паступова как бы заробіць частку гэтых крокаў, не будзе рабіць гэтыя памылкі. Таму давайте, ведаеце, ну, няма чалавека, які не робіць памылак. Я ў сваім жыцці сраміў шмат і буйных памылак, іначай я не сидзеў бы амаль 5 гадоў у зусім іншых умовах, чым, канешне, Ціхановскі. Таму я прапаную даць яму магчымасць памыляцца і даць яму магчымасць прайсці гэты путь да нашага 2025 года. Ён 100% нам не вораг,
ён 100% у адрозненне ад гэтых чырвоных камісараў можа зрабіць шмат карыснага. Таму давайте мы прабачым некаторыя вялікія ці невялікія памылкі. Ціхановскі будзе на тутакі. Хороший фестиваль. Вот мы про славянский базар поразмаўлялі, а про тутаку не. Это, мне здаецца, абсолютно несправедливость. Но то бок ёсць фестиваль, дзе вам не будзе трахаць мозги Лукашенко сваімі, значит, со спічамі про то, каб вы бераглі, дзе сапраўды будуць берагчы наши традыцыі, культурную спадчыну і так далей. 12-13, да? То бок ужо завтра... 11-го, уже сёння. Уже адчынілі дзверы. Нам трэба скончваць, але давайте 2 минутки на 2 хвілінкі на анонс. Давайте хвілінку. Так, хвілінку на анонс. Тутак пачалася ўжо адчынены дзверы. Яна будзе да нядзелі, і ўвечары ў нядзелю будзе канцэрт Наві-бэнда і астатні групы, але, конечно, Наві-бэнд гэта наши зорачкі. Там будзе зусім іншая атмасфера, чым на славянском базаре. І я павінен зрабіць анонс, я буду на тутакі з асабістай місіі 15:00 у нядзелю у меня будзе стрым жывы. Адтуль, наколькі гэта будзе магчыма, я прапаную тым, хто будзе на тутакі прыйсці у нядзелю 15:00, мы займемся наступным. Мы пагаворым цалкам, чаму я займаюсь тым, чым я займаюсь, чаму я лічу гэта карысным і чаму менавіта такая роля у мяне зараз. Мы зробім з вами стрым, запишем адзін, вы паглядзіце, як гэта робіцца, і мы паразмаўляем аб сутнасці таго, што я буду абмяркоўваць. Зараз я планую абмеркаваць там, як нам жыць без России. Гэта будзе стрым на тэму, як мы можем адмовіцца ад сённяшніх цесных эканамічных в першую чаргу, чаму гэта магчыма, чаму гэта аб'ектыўна можа прайсці, какие будуць непасрэдна крокі. Мы паговорым аб гэтым, я так думаю, зараз. І у вас будзе магчымасць перадаць прывет, ну тыя, хто не саромецца і не баяцца показывать свои твары, передать привет моим подписчикам. Мы зробим такую экшен. Я пропоную поговорить. И вось то, что вы ожидаете сказать жыхарам Беларуси, а в першую чаргу моим подписчики это жыхары Беларуси, у вас будет такая магчымасць там у нядзелі 15:00. Ну и ввогуле тут гэта вельмі такі добры фестываль. Прыязджайце. Сябры, я на развітанне вам скажу, что давайте мы будем бороться, змагацца ў сабе з уяўленнем змагара за дэмакратыю беларускую, да, вось гэтага, да, няхай сабе эмігранта, няхай сабе ў іншай краіне, але што это нейкі жабрак у пацёртым шведары, да, у каго нічога няма, не Apple Watch, не наушнікаў нармальных і так далее. Да мы нармальныя людзі ўсе, мы можам сабе адзін дазволіць то, адзін дазволіць гэта. А то мы пачынаем быць падобнымі да палякаў, да самых горшых, на мою думку, палякаў, якія бачаць добры аўтамабіль на украінскіх нумарах, да, і не разумеюць, што адбываецца, таму што там уцякач з Украіны мусіць быць бедным жабраком з працягнутай рукой, да, і калі вось вы кажаце пра стаўленне палякаў да беларусаў, ну так відаць, гэта вось тыя палякі, якія лічаць, што калі ты уцякач, калі ты з усходу, гэта значит, што ты мусіш ведаць сваё месца і з працягнутай рукой як бы хадзіць і глядзець знізу вверх. Ну не, сябры, я жадаю бачыць Беларусь паспяховай, устойлівай, і таму я прапаную ставіцца да беларусаў, якія зараз жывуць вось менавіта так. Дзякуй вялікі, сябры. Александр Кнырович, Павел Свердлов з боку Еўрарадыё. Пачуемся праз тыдзень. Да пабачэння. Да пабачэння.